Вітаю, ви у відеоетері Радіо Свобода на каналі Свобода Преміум. З вами Ян Максимюк у Празі, а на сув'язі з нами Сергій Пляскач, автор книги ДМБ-91 «Зичу вернуться додому», яка послужила нагодою для нашої розмови. Привітання, Сергій. Добрый день, Ян. Сергей, пакуль запытаться конкретно про гэтую книгу с аббревиатурой ці кодом у заголовку, я хочу попросить вас сказать несколько слов про себе. Адкуль вы до нас говорите, что робите в житті, калі стали писать и публиковаться? Ну, я пытаю про гэта, бо знайсці агульнадаступную информацию про вас у сетеві не так просто, а тая, что знаходится даволі скупая. Я нарадзіўся ў Талачынскім раёне Віцебскай вобласці. Пасля гэтага трапіў у савецкае войска, потым учыўся ў педагагічным універсітэце імя Максіма Танка і вярнуўся на радзіму працаваць, дзе, уласна кажучы, і працую. Працаваў у сярэдняй школе нумар 3 горада Талачына, потым нейкі час працаваў нават у Талачынскім райвыканкаме, з'ехаў у Маскву, працаваў у Маскве, потым вярнуўся на радзіму, зноў трапіў на працу ў тую ж сярэднюю школу нумар 3. Тады паступова школа пераўтварылася ў гімназію раённую, працаваў намеснікам дырэктара раённай гімназіі, потым стаміўся, звольніўся, прапанавалі мне іншую працу ў прыватнай кампаніі. Прыватная кампанія паспяхова распалася, знікла. І мне не было куды вяртацца, з'явілася шмат вольнага часу, і я вырашыў здзейсніць сваю мару. Сеў і пачаў пісаць. Ну і так паступова, пакрысе з'явіліся мае кнігі. Спачатку выйшла ў выдавецтве Галіафы кніга «Шоу працягваецца», потым у электронным выглядзе у Андрэя Янушкевіча выйшла кніга «Пярэваратні ў пагонах і без». Ну і праз даволі вялікую адлегласць часавую з'явілася гэтая кніжка. Хаця напісаная яна была у паслядоўнасці, калі браць другой. ДМБ-91 «Зычу вернуться додому». Так, я прочитал вашу книгу и ведаю, что аббревиатура ДМБ-91 означает дембель 1990 году, ці демобилизация 1990 году. Ну, это, напевно, ведаюць усе, хто служыў у войску савецкім ці беларускім, але, як усе мы разумеем, большасць беларусаў усё ж там не служыла. Ну, асабіста я служыў у войску, але польскім, і у нас такая аббревиатура не ўжывалася. Слухайте, вы самі служили в паўночнай групе савецкіх войскаў у Польшчы, так як герой вашай кнігі Міхал Радзевіч, і дэмабілізаваліся якраз у 91 годзе, калі Савецкі Саюз спыніў сваё існаванне? Так, сапраўды, іронія лёсу. Мы апынуліся тыя, хто зволіліся у восень 91 года у лістападзе апошнімі дэмбелямі Савецкага Саюзу. Бо наступная хваля дэмабілізацыі ўжо адбывалася з розных нацыянальных армій, так? Сапраўды, я не ведаю, што існуе гэтая паўночная група войску, я ведаю, што савецкія войскі ў Польшчы знаходзяцца, але як тая група называецца, мне не было ніякай справы, я не задумаўся, але вось трапіў туды служыць. Ну, спачатку, сапраўды, як і герой кнігі, я вучыўся ў школе ваенных павароў, потым служыў у батальёне сувязі, які якраз трапіў на той перыяд, калі адбывалася паступовы вывад савецкіх войскаў з Польшчы, і таму наш батальён пастаянна падарожнічаў з аднаго ваеннага гарадка ў іншы, мяняў месца дыслакацыі. Таму паслужыў і ў Явары, і ў Свідніцы, і ў Легніцы. Ну, адпаведна, калі адбываліся там розныя вучэнні, увесь захад, паўднёвы захад Польшчы аб'ездзіў разам са сваім батальёнам. Так, я так і думаў менавіта, бо таму што вайсковы ведаеце быт і побыт, ды звычаі выпісаныя ў вашай кнізе, з такімі дэталямі, з такімі веданнем вайсковага жыцця, што, канешне, чалавеку зусім цывільнаму, скажам так, намаляваць такую дэталёвую карціну немагчыма. Ну, давайте цяпер пра тое балючае, што знаходзіцца ў цэнтры вашага раману. Пра, як кажа выдавец,
у анатацыі да вашай кнігі праблему фізычнага выжывання ў сітуацыі поўнага бяспраўя, дзедаўшчыны, крадзяжоў ды п'янства. Ну, растлумачце нам спачатку той падзел у арміі на духаў, чарпакоў, дзядоў і дэмбеляў, ну і пра рытуал расшпільвання. Як высветлілася, усе гэтыя іерархіі, так, ну, ці этапы іерархічныя па-рознаму называліся ў розных падраздзяленнях. Вось туды, куды я трапіў, калі толькі чалавек трапляе ў войска, ён яшчэ дух бяспраўны, так, ён нібыта ёсць, нібыта няма, тады адбываецца гэты курс маладога байца, чалавек трапляе ў падраздзяленне, і тут ён становіцца кабаном. Аж да той пары, пакуль не адслужыць паўгода. Адслужыўшы паўгода, ён у стадыю чарпака трапляе. А калі ўжо паўтара, то дзедам становіцца. І ўжо там паступова напрыканцы службы, калі ўжо новы праз 2 гады розніца прыходзіць прызыў, то ён становіцца дэмбелем, во як это называлася. Так, я яшчэ чытаў, што менавіта... Так, я забыўся пра кабаноў менавіта, а як я мог забыцца, не ведаю. Ну, просто я не ведаю гэтай рэальнасці. Я яшчэ чытаў, што у некаторых частках, это відаць толькі ў вас, таму што вы былі там кухарамі, дык называлі чарпакамі. У некаторых частках называлі чарапамі, такое было ці не? Было. Самыя розныя, самыя нечаканыя назвы сапраўды былі, а тут як бы да кухні не мела дачынення, таму што гэта ва ўсім батальёне так называлі людзей. Незалежна, хоць мелі яно дачынення нейкае да сталовай ці кухні, ці не мелі. Ага. А то, добра, цяпер раскажыце, а калі ж гэтых кабаноў, відаць, расшпілівалі, калі, скажам, яны пераходзілі ў іншы статус? Ну, трэба было, па-першае, заслужыць, каб цябе расшпілілі. Трэба адпаведна сябе паводзіць, адпаведна непісанаму кодексу, які як фальклорны твор з вусна ў вусна, з пакалення ў пакаленне перадаваўся. І калі кабан вельмі кемлівы быў, вынаходлівы, і неяк умудраўся не падставіць, як там на жаргоне казалі дзядоў, яго маглі расшпіліць раней. А вот як бы асноўную масу расшпільвалі тады, калі ўжо новы прызыў прыходзіў, атрымліваецца. Вось яны мяняліся месцамі па гэтай іерархічнай лесвіцы, падымаліся ўверх. І так. Сергей, а скажыце, а што канкрэтна расшпілівалі? Это нейкую там, скажем, кашулю, ці у мундзір, што там расшпілівалася? Ну, гэта дэталь, такі кручок спецыяльны, не ведаю, для чаго ён існаваў, але пасля гузіка яшчэ ішоў такі кручочак жалезны ў савецкай форме, на вот гэтай верхняй адзежы, як называецца, гімнасцёрцы, так, вось тут быў такі кручочак, так. Пад сам каўнер падшывалася такая тканіна бялюткая, так, ну, як прасціна звычайная робіцца з такой, так. Дзень-дзесьці яна была бялюткай, у канцы дня яна станавілася чорнай адпаведна, ну і гэтую падшыву трэба было кожны вечар перашыць, памяняць. Ага, разумею. Так вось дзед ці расшпілены чалавек мог сабе дазволіць хадзіць з гэтым расшпіленым кручком, а ўжо абсалютна нахабныя маглі сабе і гузік расшпіліць. Дазволіць гэта ўжо калі афіцэры не бачаць. Так, слухайте, вось там чытаецца даволі страшна тыя рэчы, што выраблялі дзяды з маладымі салдатамі. Я б сказаў бы, што ў прынцыпе, так, афіцэры не павінны дазваляць такіх нестатутных паводзін, ну і афіцыйна, як я сам пераканаўся ў польскім войску, бо там таксама дзедаўшчына была, яны не дазваляюць, выступаюць супраць гэтага здзеку. Ну, але на практыцы, калі ім гэта не пагражае службовымі ці нават крымінальнымі наступствамі, яны на гэта прыплюшваюць вочы, афіцэры я маю на ўвазе. Чаму, скажыце, афіцэры так робяць? І чаму маладыя салдаты тэрміновай службы ўсё ж даволі рэдка скардзяцца на здзекі і прыніжэнне з боку старэйшых салдатаў, дзядоў? Ну, было вельмі простае ад дзядоў тлумачэнне. Вы думаеце, афіцэры не ведаюць. Яны выдатна ведаюць, ім так прасцей падтрымліваць парадак. Бо ў той час, пакуль дзяды займаюцца гэтымі маладымі, зразумела, што гэтыя маладыя нікуды не ўлезуць, куды не трэба. Што-небудзь лішняга не наробяць, так? Таму нібыта яны пад наглядам знаходзяцца. Вось такая ілюзія існавала. Відаць, так? Я такое самае меў ўражанне менавіта у польскай арміі. А раскажыце, калі ласка, крышку больш дэталёва пра сваю службу ў Польшчы.
Наколькі я зразумеў з вашага раманнага аповеду, савецкія салдаты нагул не пакідалі межаў вайсковага гарадка. Так што цывільнага польскага жыцця насамрэч і не бачылі. Гэта так было? Ну, былі пэўныя падраздзяленні, якія ўсё ж такі вымушаныя былі пакідаць, так? Напрыклад, тыя, которые камунікацыі, сувязі абслугоўвалі па ўсім горадзе. Трэба было там спецыяльныя калодзежы ёсць, яны хадзілі, гэтыя кабелі правяралі, так? Былі камендатура, которая ездзіла пастаянна, перамяшчалася, мела шмат знаёмых сярод мясцовага насельніцтва, так? Але асноўная маса не так, як у Савецкім Саюзе, ніякіх звальненняў мець не магла. Адзінае выйсце было, там, напрыклад, дом афіцэраў знаходзіўся ў горадзе, мы праходзім строем праз горад, бачым там цывільнае насельніцтва і дзетак малых, якія 5, там, ну, часам нейкія такія зняважлівыя воклічы чуем у свой адрес, так? Всё, больш нічога мы не маглі бачыць. Неафіцыйна, конечно, такія, ну, выпадкі рэдкія, магчымасці такой не было, але час ад часу хтосьці дзесьці трапляў за агароджу. Ну і, адпаведна, калі выязджалі на вучэнні, там ёсць дэталёва апісваецца, як савецкія салдаты нясуць збываць і бензін, і салярку мясцоваму насельніцтву ў вёскі. А ты не вельмі хацелі браць, бо неякасная салярка была, адмаўляліся там, ну, за мінімальны кошт нейкі аддавалі гэта ўсё. Прычым цягнулі ўсё, не толькі там паліва, так, але ўсё, што дрэнна ляжыць, маглі, прычым свае ў сваіх скрасці, нешта каштоўнае і прадаць. Было і такое, на жаль. Так, я так і зразумеў. Ваш герой увесь тэрмін, на што я яшчэ звярнуў увагу, што ваш герой увесь тэрмін сваёй службы адбывае ў частцы ў Польшчы і не выязджае ні разу ў водпуск у Беларусь. І вас сапраўды адтуль да хаты не пускалі з Польшчы, не ездзілі салдаты? Адзінкі ездзілі, ну, заслужыць адпачынак, отпуск было праблематычна даволі, так, не хацелі, ну, там сама гэта працэдура вельмі складаная, відаць, ездзіць, там суправаджаць гэтых адпускнікоў да мяжы, там дзесьці іх сустракаць, таму не замарочваліся. Проста адзінкі і часцей за ўсё ў выключных выпадках толькі ездзілі, а астатняя, асноўная маса у адпачынку не было. Та і вы таксама так Так, я ўсе 2 гады увесь час у Польшчы? Так, увесь час у Польшчы. Я жартаваў, што 2 гады на пытанне настаўніка-выкладчыка польскай мовы ва ўніверсітэце. Ці ведаеце вы польскую? Так упэўнена вельмі сказаў. Конечно, я там 2 гады жыў, ён вельмі здзівіўся. Дзе вы там жылі? Я кажу, ў савецкім войску. Зразумела, якую я польскую веду. Так, ну то спачуваю. Я, скажам, толькі год часу у войску прабыў і крышку ў іншых абставінах. Я быў там, можна сказаць, памочнікам камандзіра ўзводу, так што ў мяне крышку іншы статус быў. І як такой дзедаўшчыны сярод, скажам, вось такіх падхаружых ці афіцэраў яно не было ў маладых. Слухайце, а ці здараліся выпадкі на вашай памяці, што савецкія салдаты ў Польшчы, ну, на схіле савецкай эпохі, калі ўжо уз'ядналіся абедзве нямецчыны, спрабавалі перабегчы ў нямецчыну вольны свет. Ну, ваш герой у кнізе мае такі шанец, апынуўшыся нечакана за мяжою ў нямецчыне, але ўсё ж вяртаецца ў частку. Там сапраўды быў загад Гарбачова, ось на этапе выводу савецкіх войскаў, які амніставаў тых перабежчыкаў. І расказвалі, зноў жа легенды, гэта былі ці праўды, але расказвалі і ў Польшчы выяўлялі такіх людзей, якія калісьці збеглі, там адаптаваліся, абжыліся, многія мелі нават сем'і і жылі ўжо як сапраўдныя грамадзяне. Але каб мець магчымасць вярнуцца дадому, яны нібыта легалізаваліся пасля гэтага загаду. І вось тое апісанне, што спецкамендатура знаходзілася ў нашай частцы, гэта сапраўдная гісторыя практычна, так? І гэтыя людзі, ну, больш ведалі інфармацыі, і яны з намі дзяліліся, казалі, што сапраўды вельмі шмат, ну, савецкіх салдат тут перабегалі, спрабавалі застацца ў нямецчыне. Ага, так, у мяне яшчэ такое пытанне. Наколькі ізаляваныя ад інфармацыі пра тое, што насамрэч адбывалася у Савецкім Саюзе ў 90-91 годах, вы былі ў вайсковым гарадку ў Польшчы. Ці, напрыклад, траплялі ў вашу частку
скажем так, ліберальныя газеты часу перабудовы, і вам можна было іх чытаць? Ну, у параўнанні з тым перыядам, калі мы ішлі ў войска, і тады, калі ўжо служыў 89-91, практычна ўсе савецкія газеты былі на той час неверагодна ліберальнымі, так? Выключна кансерватыўныя там нейкія ўласна вайсковыя газеты заставаліся, а ўся цэнтральная прэса, там всякие «Известия», «Правда», яны былі дастаткова дэмакратычныя, тым больш «Камсамольская правда». Все гэта было у частцах, все гэта было доступна, можна было чытаць. Прычым, ну, тэлеканалы ўсе тыя савецкія, якія былі ў Савецкім Саюзе, былі таксама даступныя. Ну, мы глядзелі яшчэ і польскія тэлеканалы, прычым глядзелі яшчэ нейкія там замежныя, можна было вылавіць нейкім дзіўным чынам. Таму інфармацыі хапала. Прычым былі радыёкропкі, былі там у каго дзе якім чынам здабытыя прыёмнікі, і мы слухалі радыё, сапраўды, пастаянна слухалі. І вось зноў жа гэты выпадак з беларускай службы радыё Свабоды, пачуты там у Легніцы ў шпіталі, гэта чыстая праўда. Так, я менавіта скажу, што ёсць там такі эпізод. Добра, што аўтар згадаў, што ён там пра герой ляжыць у шпіталі і слухае беларускую Свабоду ў 90-м годзе. Так слухайце, ну, вам асабіста, такое пытанне дзіўнае можа вам падацца, вам асабіста не шкада, што разваліўся Савецкі Саюз, ну і што ўся тая імперія, па якой шмат хто сёння настальгуе, знікла як дым? Пасля ўжо службы ў войску я пайшоў вучыцца на падрыхтоўчае аддзяленне педагагічнага інстытута тады. І там у нас, на шчасце, была вельмі разумная жанчына, якая выкладала рускую літаратуру. І вось неяк гаворка зайшла пра тое, што ўжо адбылося на той момант, пра знікненне Савецкага Саюза. І яна сказала такую рэч: усё гэта было максімальна штучна склеена. І не магло быць надзейным, і не магло трымацца доўга. І сапраўды, вот, калі людзі зараз такая тут показка, можа там цяпер не так часта і можна пачуць, але раней яна часта гучала, што той, хто не шкадуе, як там жа гучала, успомніць, першая частка, што той, хто спадзяецца на вяртанне Савецкага Саюза, не мае розуму. Той, хто не шкадуе, што ён знік, не мае сэрца. Мне здаецца, гэта ўсё прыцягнутае за вушы, такія тлумачэнні. Так? Такім Савецкі Саюз, якім ён апынуўся вось на момант прыходу да ўлады Гарбачова, ён не мог існаваць. Эта сістэма была поўнасцю ўжо разбалансаваная. Мне здаецца, я вось тут хацеў паказаць, што як бы не лакальна нейкую дзедаўшчыну, з'яву, мне больш было цікава, у якім стане гэта было войска, якое цяпер многімі падаецца як непераможнае. Яно зусім было небоездольнае. І тое, што нам сцвярджаюць, што былі нейкія элітныя часткі, падраздзяленні і гэтак далей, на самой справе, можа, яны былі. Але для чаго існавала ўсё астатняе войска? Атрымліваецца толькі для таго, каб пэўным чынам выхоўваць маладых людзей. І у мяне быў разлік паказаць сучасным 25-гадовым маладым людзям, адказаць на пытанне, чаму іхныя бацькі, ці можа бацькі, менавіта такія, якія яны ёсць. Чаму яны так баяцца начальства, чаму яны такія безініцыятыўныя, з такім па прынцыпе «моя хата з краю» жывуць, як правіла. Чаму яны такія? Мне здаецца, гэта ўсё адтуль паходзіць, ад гэтага вайсковага савецкага выхавання. Сергей, будзем паволі закругляцца. Я думаю, мы нагаварылі дастаткова, каб заахвоціць тых, хто нас паслухаў, узяць вашу кніжку ў рукі. І на заканчэнне такое пытанне, магчыма, яно традыцыйнае. Што пішаце цяпер? Нешта звязанае з цяперашнім часам, з цяперашняй палітычна-грамадскай рэчаіснасцю? Мне здаецца, от як з першай кнігі, калі ўзяць шоу працягваецца, нехта там заглядальніку напісаў пра гэтую кнігу. Шоу зацягваецца.
Вось у нас такая настолькі законсерваваная рэчаіснасць, што по вялікаму рахунку не мяняецца нічога. І тут можна пісаць пра тое, што адбываецца кожны дзень, і, на жаль, гэта застаецца актуальным на многа гадоў. На жаль. Зараз я зноў вярнуўся, як не дзіўна, працаваць у сярэднюю школу, зноў працую настаўніку, мне катастрафічна не хапае часу, і тут з'яўляецца гэтая кніга, і як бы выдавец падштурхоўвае, давай, мне там з дзесятак пачатак тэксту. Вядома ж, яны найперш пра тую рэчаіснасць, якую я добра ведаю. І няма сэнсу пісаць пра тое, чаго не ведаеш зусім. Так, дзякую. Нагадаю, мы размаўлялі з Сергеем Плескачом, аўтарам кнігі ДМБ-91 «Зычу вярнуцца дадому», якая зусім нядаўна выйшла ў выдавецтве Галіяфы. Дзякую вам усім за цярплівасць і ўвагу. У відэаэтэры Радыё Свабода на канале Свабода Прэміум. З вами быў Ян Максімюк. Заставайцеся здаровымі і са свабодай. Дзякую, Сергей. Вялікі дзякуй вам. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.